поверыў, то толькі праз смерць магчыма пазбавіць яго. І некалькі хрысціянскіх місіянераў яны зачыніліся у драўлянай царкве і спалілі сябе у пратэст супраць таго гвалту, што учынены быў іракезамі, што прыйшлі на землю гуронаў. Канадыйскі ўрад потым стагоддзі пасля таго вырашыў якімся чынам пакінуць памяць пра тых падзеях, бо гэта шлях да хрысціянства, ён вось такі крывавы. Хрысціянства пануе у Канады, у Паўночнай Амерыцы, але мы ведаем і пра іншыя часы. І яны гэтае месца абазначылі як прошча пакутнікаў. Гэта пад уладаю касцёлу, апякуецца гэтым месцам ордэн езуітаў, наведвае штогод 100-120 тысячаў паломнікаў. Вось мы частка з іх. Тут парадак. Адміністрацыя прошчы вызначае календары, які публікуецца яшчэ ці не ў лютым, ці ў студзені, якія нацыянальныя суполкі, якія канфесіі могуць сюды прыйсці, зрабіць і учыніць сваю пілігрымку, памаліцца. І будзем так казаць, вось нас вельмі шмат, аж, напэўна, чалавек 30. Хрысціянскіх в'етнамцаў сюды прыходзіць 2-3-4 тысячы. 4,5 было. О, да, вот такое. Аднойчы была падзея, якась гадавіна, такое змрочныя даты ў гісторыі польскага народу. Это дзесяцігоддзі таму. Сюды прыйшло 30 тысячаў палякаў. Спецыяльна дзень быў зачынен толькі польскі. Уся гэтая прастора, усё было запалонена польскімі сцягамі, польскімі людзьмі, у польскіх вышыванках таксама, у іх такія ж самыя, як і ў нас прыблізна. Вось это да таго, што калі мы кажам, што на дзень незалежнасці Беларусі 25 жніўня прыходзіць да нас на нашу імпрэзу ў царкву 14 чалавек, а днём раней на 24 жніўня на дзень незалежнасці Украіны толькі на адную вуліцу выходзіць таксама 14, толькі тысячаў. Нас 14, а іх 14 тысячаў. Это ўсё да таго, што мы, існуючы тут, усё ж якімся чынам, правду сказалі, распаўсюджваем інфармацыю пра нашыя месцы, каб праз год тут было 120-130 чалавек. Магчыма, дадаць які-небудзь фестываль, такі невялічкую праграму музычную, які сёння мяркуецца. Далей, перайдзем мы да наступнага. Нашыя беларусы старэйшага пакалення паваеннага ведалі пра існаванне гэтыя прошчы. Прыходзілі сюды і бачылі, о, ўжо з'явіўся там літувійскі крыж насупраць касцёлу, паставлены ў 56-м ці якім годзе. Потым іншыя, ўжо прыгожы вельмі італьянцы з боку, бо ў іх культ Пресвятой Дзевы Марыі, все настолькі прыгожа. А вось вот такія знакі цікавыя. Гэта у памяць ненароджаных дзяцей. У кожным вялікі філасофскі сэнс. І аднойчы Раіса Жук-Грышкевіч, радная, разам са сваім мужам Вінцэнтам Жук-Грышкевічам, які таком же 12 год узначальваў раду БНР, пастанавілі, што паміж сабою на сямейным такім сходзе, чаму нашага няма? Яны высунулі гэтую ідэю, это 87 год. Чаму бы нам сярод іншых хрысціянскіх памятных крыжоў, знакаў не ўсталяваць наш беларускі? Праз 10 месяцаў на наступную сустрэчу беларусаў Паўночнай Амерыкі, чарга была ў Канадзе ў 88 годзе, это Labor Day, у гэтым месцы сабраўся, як кажуць, эліта беларускай дыяспоры, з усяго свету прыехалі на адкрыццё вось гэтага крыжа. На ім напісаны словы, што ён усталяваны ў адзначэнне тысячагоддзя хрысціянства на Беларусі. У 988 годзе Полацак быў хрышчаны, падзелу на праваслаўе і каталіцызм яшчэ не было, было хрысціянства. З
таго часу праз 1000 год беларусы от значэння гэтай велічаснай падзеі, таму што яна безумоўна надала штуршок развіццю нашага краю у бок еўрапейскай цывілізацыі, пастанавілі паставіць гэты крыж. На той час ён каштаваў ці не $7900. Гэта кошты 88 году. Мая хата каштавала, напэўна, 60 000, сёння яна каштуе мільён. Вось колькі сёння гэты крыж каштаваў. Но тым не менш, Грышкевічы 40% са свайго кішэні паклалі, ці больш 3000. Людзі з усяго свету, з Аўстраліі, з Бельгіі, з Брытаніі, з Злучаных Штатаў, усе нават па $2 дасылалі, але дасылалі, бо ведалі, што гэта агульная справа. І потым, калі прыехалі сюды, ёсць здымкі, матэрыялы, можна пабачыць, хто тут быў. Наталья Арсеньева, наша знакамітая паэтка, ейны верш у памяць пра загінуўшага сына, які загінуў сярод моладзі, яка справаджвала свой з'езд у тэатры Янкі Купалы. НКВДсты падклалі міну, і там шмат пабіла людзей. Загінуў сын Натальі Арсеньевай і Францішека Кушаля, які запачаткаваў беларускую краёвую абарону. Яна напісала верш «Малітва», які потым вядомы ва ўсім свеце, як наш духовны гімн «Магутны Божа», які мы сёння праспявалі. Вось першы і трэці слупкі выбіты на беларускай мове лацініцай. У нас адабралі лацініцу, гвалтоўна ввялі, як і ў Казахстане і ў іншых краінах, кірыліцу, але хто ведае, магчыма, надыдзе час, мы вернемся да свайго. Вось гэтыя радкі тут і выбіты. І зноў жа, гэты крыж сёння мае, сёлета займе 35 год. Такая прыгожая дата будзе. І я хацеў бы яшчэ вярнуцца да вельмі паважанага владыкі, гэта трэба было раней сказаць. У траўні сёлета споўнілася 15 год з таго часу, калі владыка быў херытанізаваны, пасвечаны ў епіскапы, і ў тым самым годзе узначаліў беларускую аўтакефальную праваслаўную царкву, таму што яна была на грані знікнення. Пра гэта мы казалі 5 год таму, калі 10 год, роўна на гэтым месцы, на 30годдзе крыжа, гэтыя ж словы таксама былі ўзгаданы. І зараз мы маем сваю царкву, які далейшы лёс праваслав'я гэта пакажа. Час пакажа, гісторыя як будзе развівацца, але мы яе маем, яна існуе, яна апостальская, нікому не падпарадкоўваецца, яна нашая, беларуская. Ва ўсіх цэрквах, набажэнстве па-беларуску, як мы чулі сёння. Ні на якай іншай мове. Гэта святое правіла, якое існуе з самага пачатку, калі дзейнасць царквы была адноўлена ў 1947 годзе. Гэтае месца мы ўжо кажам так, такую традыцыю выходзім. Беларускае месца, дзе беларускія крыжы. Другі крыж усталяваны праз 6 год пасля крыжа знаменавання тысячагоддзя. Ён усталяваны актывістамі, згуртаваннем беларусаў Канады у 1994 годзе. Тут таксама у памяць аб ахвярах камуністычнага тэрору. Ці не першы такі знак у Канадзе. Пад рознымі шыльдамі усталёўваліся іншымі суполкамі, але наўпрост ахвярам камуністычнага тэрору заяўлена вось на гэтай шыльдзе. Там яшчэ у той час не вельмі былі вядомы архівы, допуск быў цяжкі, і узгадваецца пра сотні тысячаў закатаваных у Беларусі, у Курапатах, на Салаўках, у Калыме, на Калыме, в Сібіры. Але сёння дакладна уже шмат даследчыкаў розных прычом, прарасійскіх нават у Беларусі, але зышлі, але антыкамуністычна такого накірунку, зышліся на тым. Мінімум 1,9 мільёна беларусаў у мірны час, не ў ваенны, забіты, закатаваны вось гэтай злачыннай арганізацыі, якая мела калісьці назоў ЧК, НКВД, МГБ, КДБ, ФСБ зараз. Это ФСБ ў Расіі, але КДБ Беларусі гэта дывізіён расійскага ФСБ, это одно і тое. Так вось,
зараз гэтая лічба менавіта такая. Былі спробы паказваць ім, маўляў, падчас вайны загінуў кожны 5-й беларус, потым кожны 4-й, наконец пачалі ў Расіі кожны 3-й беларус. Гэта чаму? Ось каб пачалі высоўвацца гэтыя лічбы забітых, гэта немцы все забілі. Гэта все там у 41-45 годзе. І перапампоўвалі статыстыку у гэтыя гады, каб схаваць іх, бо людзі ж, навукоўцы, умелі лічыць, і чаму народанасельніцтва такім чынам скокамі ўверх уніз ідзе. І потым ніяк не маглі здагадацца, чаму ў 59 годзе толькі Беларусь дасягнула насельніцтва ўзроўню 34 гадоў. Што зрабілася за гэтыя 20 год? Ні адна ж вайна. Вот зараз, правда, калі Украіна дапаможа сваімі архівамі, бо нашыя, хутчэй за ўсё, будуць знішчаны, калі будуць уцякаць, то, магчыма, яшчэ больш страшнае адчыніцца. Вось гэты знак пастаўлены адзін з першых у свеце, напэўна, першы ў Канадзе. Хочу з гэтай нагоды нагадаць ім, ужо канчаткова усталявана дата адкрыцця мемарыялу ахвярам камунізму ў Отаве. Гэта агульнаканадыйская акцыя. 12 год таму Стівен Харпер, ведаем такога вельмі добрага, прыстойнага прэм'ер-міністра, Лех Качынскі, светлая памяці, іншыя дзеячы вырашылі, што ў Канадзе павінна быць таксама мемарыяльнае месца дзеля ушанавання памяці тых, хто загінуў ад рук камуністаў. Шмат было барацьбы, падкупоўвалі кітайскія камунякі, расійскія, 100 000 плацілі за артыкулы мясцовым журналістам, каб пісалі стаццю, што гэта Канадзе не трэба. Яны не адмаўлялі, аднаго ж Канадзе, прычым тут камунізм? У нас не было, ахвяраў не было. Але суполкі, у першую чаргу, польская, украінская, просто зубамі рвалі, вырвалі. І нарэшце зараз там усталявана амаль усё. І 7 лістапада, у дзень найвялікшага свята камунякаў, будзе адчынена, і сказана ўжо правда на ўвесь свет пра тое, што там. Так, у спонсарах того мемарыялу Рада Беларускай Народнай Рэспублікі, Беларуская аўтакефальная праваслаўная царква і згуртаванне беларусаў Канады. І мы ў спісе афіцыйным, дзе так і прапісана, мы ўнеслі грошы, усё там занатована, будзе дашка, на ёй надпісы, там крышку канцэпцыя мянялася. І словы, сказаныя, напрыклад, ад імя БПЦ, ЗБК і Рады, калі вы навядзеце смартфон, то вам высветіцца далей, і магчыма скінуць на тэлефон увесь тэкст, які пад гэтым надпісам. Ён не бачны на сцяне, але калі хто хоча пачытаць, і скінуце сабе. Так вось, тэкст ад імя БПЦ складаў сам вельмі паважаны ўладыка Святаслав. Ён і ўзгадаў пра 6 000 беларускіх святароў, якія былі расстраляны, закатаваны за ўсе гэтыя часы. Сказана пра курапаты, пра 250 000 забітых на месцы, якія у 1 мілі ад кальцавой дарогі вакол Менску, і якую бульдозерамі усялякімі шляхамі хацелі зруйнаваць, каб зруйнаваць і на зямлі матэрыяльна, і духоўна ў людзей, выбіць гэта. Вось сярод нас ёсць асоба, якая груддю стаяла там перед экскаватарам, якая ўздымала крыжы, сцізорыкам выстругвала гэтыя крыжы і ставіла. Шановны Віталь Кошалев. Вось ён, так, гэта было, гэта в гісторыі, мы гэта ведаем. І мы мусім памятаць і нашых герояў. Так што рыхтуймася да 7 лістапада, і трэба будзе дэлегацыю якімся чынам справадзіць і прыняць удзел. Безумоўна, з нашымі сцягамі, безумоўна, з нашай пагоні. Раз мы там афіцыйна на дошцы, то мы павінны быць і фізічна прысутнымі на адкрыцці гэтага. Там будуць тысячы і тысячы людзей. Вось такія крышачку нататкі пра тое, дзеля чаго мы тут. Усё гэта звязана з нашай гісторыяй, усё гэта ў памяці, у нашых архівах. І ўсё гэта мы мусім перадаваць і далей, як нам, прыехаўшым 97-м, 8-м, 9-м годзе, перадало тое пакаленне, якога практычна сёння няма. Яны пакінулі сляды свайго існавання. Нам, як мінімум, захаваць, а лепш яшчэ надбудаваць і нешта. На нашым Слуцаку зямлі хапае, набываць не трэба,
Трэба толькі пабачыць і што, які-небудзь тендер з'явіць і на лепшы праект і ўсталяваць. Калі мы едзем па Торонто, то бачым шыльдачку. На камені прыбіта, чытаем у памяць пра польскіх людзей, што загінулі на ўсходніх крэсах. Это азначае у заходняй Беларусі, у нашай, якая была пад Польшай на 19 год. І на ўсюды ўсталёўваюць. Яна будзе вечна шыльда. Людзі, што ўсталявалі, адыдуць, а яна будзе узгадваць. І кожны будзе, а што за ўсходнія крэсы? А што гэта за людзі? А чаму гэтыя даты пабачаны? І яны ўвесь час цягнуць за сабой гэтую гісторыю. Вось нам таксама. Пісаў Кастусь Акула, заўтра ёсць учора на лавцы, каля Суньяцэна, памятніка, сваю кніжку. Вось узяць і колькі там яна каштуе, шыльдачка прынайтаваць да спінкі гэтай лаўкі. Тут беларускі пісьменнік Кастусь Акула в такім-то годзе напісаў за 2 месяцы на каленях кніжку такую, якая стала бестселлером у 1966 годзе. Самая такая вядомая кніжка у Канадзе, напісаная пісьменнікам, ненароджаным у Канадзе. Ёсць такая номінацыя. Тым не менш, вось Акула яе заваяваў. Гэта вельмі цікавая кніжка, яна нават дзесьці на Амазоне ёсць яшчэ. Калі пашукаць, 29 чи колькі даляраў каштуе. Вось такія рэчы. Таму вялікая падзяка, што вы тут, вы з намі, што вы памятаеце, падтрымліваеце традыцыі і заздымеце і распавядзеце кожны яшчэ 2-3 пра тое, што вы былі тут, бачылі і чулі гэта. І гэта будзе навялікшым унёскам усіх нас у распаўсюд інфармацыі пра беларусаў Канады і пры тое, чым мы тут займаемся, акрамя заробку грошай для жыцця. Жыве Беларусь! Жыве!